Табакерки закрываются, але неўзабаве вернуцца. Кіёскі з тытунём масава зачыняюць, бо падсанкцыйны бізнес мяняе ўладальніка. Тым часам Норвегія далучылася да санкцыяў еўразвязу адносна Беларусі. Прычына – роля рэжыму ў нападзе Расіі на Украіну і парушэнне міжнароднага права. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітал Ціўчык і сёння ў аб'ектыве. Крымінальная справа супраць 45 чалавек. Следчы камітэт публічна паведамляе пра палітычны пераслед. Каго следчы камітэт палічыў прадстаўнікамі 17 арганізацый, ведае толькі следчы камітэт. Еўрапейскі суд памыліўся. Расследавальніцкі цэнтр тлумачыць, чаму не трэба было здымаць санкцыі з Белшыны. Белшына казала, яна не можа быць падтрымкай для рэжыма Александра Лукашенка. Накалоў дроваў і распавёў, ці збіраецца Украіна ўрывацца ў Беларусь. Лукашенка на саміце СНД ў Маскве, а ягоны самалёт вярнуўся ў Менск без гаспадара. Гэты саміт ён ні аб чым. То есть СНД як арганізацыя не існуе. Лукашенка застаўся ў Маскве, а ягоны самалёт напярэдадні вярнуўся ў Менск, сцвярджае тэлеграм-канал «Матолька дапамажы». Гэта першы выпадак, калі узурпатар застаецца за мяжою без свайго борта. Паводле выдання, самалёт можа мець тэхнічныя праблемы. Што ўвогуле Лукашенка так доўга робіць на саміце СНД ў Расіі у нашым матэрыяле? Это просто вяканье тех людей, которые ни за что не отвечают. Гэтак Лукашенка адрэагаваў на нядаўнюю прапанову дэпутата Вярхоўнай Рады Украіны Олега Дунды распачаць баявыя дзеянні на тэрыторыі Беларусі. Сваю заяву Лукашенка зрабіў у размове з прапагандыстамі перад самітам СНД ў Маскве. Гэты сцэнар вельмі малаверагодны. Я думаю, што ў Менску ўсё ж такі разумеюць, што ні краіны НАТО, ні Украіна не маюць ні жадання, ні то бок Украіна не мае магчымасцяў зараз рабіць такія рэчы. Ад вайны сучаснай да падзеяў другой сусветнай. Падчас саміту Лукашенка прэзентаваў зварот лідараў краінаў СНД у сувязі з 80-годдзям перамогі ў гэтак званай Вялікай Айчыннай вайне. Круглую дату адзначаць на лета. Наши страны были вместе, когда праздновали День Великой Победы 80 лет назад. Беларусь поддерживает объявление следующего года 80-летия Победы в Великой Отечественной войне годом мира и единства в борьбе с нацизмом. Афіцыйны саміт СНД праходзіць раз на год. Менавіта Расія сёлета прымае сустрэчу, бо краіна старшынствуе ў садружнасці. Акрамя Лукашэнкі і Пуціна, удзел у саміце ўзялі кіраўнікі 7 дзяржаваў СНД. На парадку дня было 14 пытанняў, у тым ліку пра бяспеку і супрацу ў эканоміцы ды іншых галінах. Але ці сапраўды на саміце СНД прымаюцца важныя рашэнні? Магчыма, і прымаюцца, але они прымаюцца зусім не на пасяджэнні. Вось вчора у них была вячэра. И вот под гарэлачку, я не выключаю, какие-то рашэнні могуць абмяркоўвацца. Як, так бы мовіць, мужчынскім клубе. Сама СНД фактычна перажывае дэзінтэграцыю. Украіна, адна з яе заснавальніц, фармальна ў садружнасць не ўступала. А сёлета Кіеў дэнансаваў яшчэ шэраг пагадненняў і рашэнняў СНД. Туркменістан выйшаў са складу сталых сябраў у 2005-м. Праз 3 гады ў сувязі з расійска-грузінскай вайной СНД пакінула Грузія. Малдова ж збіраецца выйсці з садружнасці да канца 2024 года. СНД гэта ўжо даволі давно мёртванароджаная структура. Она не мае ніякай ні ўнутранай арганізацыі, ніякіх істотных інстытутаў. Некаторыя сітуацыі, у тым ліку і цяперашняга саміта, паказваюць, што пэўны ўплыў все-таки Расія захоўвае. И принамсі это мы можем бачыць на прыкладзе Армении. Летась прэм'ер-міністр Армении Никол Пашинян не поехал на саміт СНД ў Бішкек. Афіцыйна праз шэраг абставінаў. Па факце ж падставою сталася параза ў нагорна-карабахскім канфлікце з Азербайджанам, у якім Крэмль аказаўся Еревану нулявым саюзнікам. Сёлета Пашинян не толькі прыехаў на саміт, але і асабіста сустрэўся з Пуціным. Праўда, пасля перамоваў прэзідэнта Расіі з азербайджанскім лідарам Ільхамам Аліевым. Ці маглі ў Маскве развязаць
развязаць пытанне Нагорнага Карабаху. Якраз таки няма ж канчатковага вырашэння гэтага пытання. То бок трэба падпісаць адпаведную мірную дамову, зрабіць дэмаркацыю мяжы. То бок яшчэ вялікая праца, і якраз таки яна не зроблена. Таму Арменія дагэтуль з'яўляецца под военной пагрозай. Заўтра Пуцін не толькі сустрэнецца з Лукашэнкам, але і ўручыць яму найвышэйшую расійскую дзяржаўную ўзнагароду – ордэн святога апостала Андрэя Першазванага. Адпаведны ўказ прэзідэнт Расіі падпісаў сёлета 30 жніўня. Таму ордэн зрабіўся своеасаблівым падарункам Лукашэнку да 70-гадовага юбілею. Што ж ад Лукашэнкі атрымаў Пуцін, якому напярэдадні споўнілася 72 гады, пакуль невядома. Уже серьезный подарок, который создавали наши умельцы. Ірына Юрыва, Белсат. Я думаю, он вам может показать, вам понравится. Святлана Ціханаўская прыбыла ў Осла на запрашэнне спікера нарвежскага парламенту. Падчас двухдзённага візіту абраная прэзідэнтка сустрэнецца з міністрам замежных справаў Нарвегіі Эспенам Бартам Эйде ды іншымі дзеячамі. Таксама Святлана Ціханаўская выступіла на семінары ў справе палітычных вязняў у Еўропе. Паколькі дыктатары ва ўсім свеце аб'ядноўваюцца, мы таксама мусім аб'яднацца. Дарагія сябры, штодня я прачынаюся з думкамі пра свайго мужа, пра Алеся Беляцкага, пра Марыю і мноства іншых. Я задаю сабе пытанне, што магу я зрабіць сёння, каб дапамагчы ім стацца свабоднымі. Я прашу вас далучыцца да мяне ў гэтай місіі. Давайце не будзем маўчаць. Давайце не спыняцца, пакуль апошні палітвязень не выйдзе на волю. А Беларусь зноў не зробіцца краіну, дзе вымаўленне слова «свабода» – гэта не акт мужнасці, а проста прыгожая праўда. Чарговая крымінальная справа супраць праціўнікаў рэжыму. Следчы камітэт заявіў пра палітычны пераслед удзельнікаў праекту «Платформа-2025» і прадстаўнікоў народных амбасадаў. Фігурантаў крымінальнай справы, якія застаюцца за мяжой, пужаюць канфіскацыяй маёмасці ў Беларусі. Руслан Ігнатовіч працягне тэму. Следчы камітэт Беларусі распачаў новую крымінальную справу. У яе рамках праходзяць 45 чалавек. Частка фігуруе ў праекце «Платформа-2025», што паўстаў у выніку канферэнцыі «Новая Беларусь». Рэшта – прадстаўнікі народных амбасадаў. Падпісантамі платформы ёсць не асобы, а палітычныя і грамадскія арганізацыі. Адпаведна, 17 такіх арганізацый ёсць падпісантамі, і хто каго следчы камітэт палічыў прадстаўнікамі гэтых 17 арганізацый, ведае толькі следчы камітэт. Разам з тым, так, пра нейкія канкрэтныя прыклады дадатковых рэпрэсіяў пакуль інфармацыі не было. А дакладней, следчы камітэт абвінавачвае удзельнікаў платформы 2025 у змове з мэтаю захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам. Ведамства сцвярджае, што дзейнасць абвінавачаных накіраваная на падрыў канстытуцыйнага ладу, умяшанне ва ўнутраныя справы Беларусі і дэстабілізацыю грамадства. Следчыя могуць арыштаваць маёмасць фігурантаў. Все тыя, хто прымае для сябе рашэнне актыўна ўдзельнічаць у палітычным жыцці, мець і выказваць сваю пазіцыю адносна падзеяў у Беларусі, яны разумеюць, што такая небяспека існуе, і для іх гэта не з'яўляецца навіной, што чарговая крымінальная справа, чарговая спроба прайсціся па хатніх адрэсах альбо арыштаваць маёмасць. Платформа-2025 – гэта стратэгічны дакумент, ініцыятыва, скіраваная на аб'яднанне беларускіх апазіцыйных сілаў і выпрацоўванне супольных дзеянняў пры рыхтаванні да прэзідэнцкіх выбараў 2025 года. Важныя мэты платформы – пазбаўленне Лукашэнкі легітымнасці як унутры Беларусі, так і на міжнароднай арэне. Непрызнанне вынікаў выбараў 2025 года дэмакратычнаю супольнасцю, ажыццяўленне дыпламатычнага і санкцыйнага ціску на рэжым, каардынацыя намаганняў для вызвалення палітвязняў і спынення рэпрэсіяў. Платформа 2025 – это платформа палітычных праціўнікаў Лукашэнкі, якая дэкларуе там мэты, задачы палітычнай барацьбы. Мне здаецца, тое, што там СК ўзбуджае нейкія справы, гэтыя метады задачы палітычнай барацьбы ніяк не змяняе. Яны ўсё гэтак жа актуальныя.
І мені здається, що усі ті, хто у платформі удзельнічає, і так у курсі, хто такий режим Лукашенки і чого від його можна було чекати. У рамках справы абвінавачванні выстаўлены таксама удзельнікам міжнародных акцыяў салідарнасці, якія прайшлі ў жніўні ў шэрагу еўрапейскіх краінаў. Гэтыя акцыі, на думку следчых, былі накіраваныя на дыскрэдытацыю ўладаў Беларусі і падрыў іх міжнароднага аўтарытэту. Руслан Ігнатович, Белсат. Санкцыі супраць Белшыны павінныя былі застацца. Беларускі расследавальніцкі цэнтр аргументуе, сакавіцкая пастанова еўрапейскага суда – памылка. Як дзяржаўнаму прадпрыемству ўдалося дабіцца зняцця абмежаванняў і што тут не так, распавядзе Кацярына Гардзеева. Еўрапейскі суд памыліўся, упэўненыя прадстаўнікі беларускага расследавальніцкага цэнтру. Паводле іх орган паспяшаўся са зняццём санкцыяў з беларускага прадпрыемства Белшына. Пытанні наконт гэткай пастановы ўзнікаюць і ў народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Весь беларускі дзяржсектар, весь амаль крупны бізнес, ён так ці інакш звязаны з рэжымам, фактычна з гаманцамі рэжыма. Таму, безумоўна, кожнае прадпрыемства яно мае свой уплыў, мае сваю частку, доходную частку. Доходная частка ж ішла ў гаманец Лукашэнкі. За гэта, таксама за палітычна матываванае звальненне працаўнікоў і падтрыманне рэжымам вайны ва ўкраіне, вытворца апонаў апынуўся пад санкцыямі еўразвязу. Белшына гэткі абвінавачанні абскардзіла. Адзін з галоўных аргументаў, які мусіў прыняць да ўвагі еўрапейскі суд, гэта у Люксембурзе было тое, што Белшына казала, яна не можа быць падтрымкай для рэжыма Александра Лукашенка, фінансавай падтрымкай, бо яна была стратнай. Як вынік 20 сакавіка санкцыі з Белшыны знялі. Еўрапейскі суд палічыў доказы супраць беларускага вытворцы, на падставе якіх раней увялі абмежаванні, непераканаўчымі. Апрача таго, орган прымусіў раду еўразвязу аплаціць выдаткі, панесеныя Белшынаю у хадзе судовых цяжбаў. Расследавальнікі БРЦ з такой пастановою суда не згодныя. Мы нашым расследаваннем уласна паказалі дзве рэчы. Па-першае, тое, што Белшына цяпер крысаецца тым, што яна не пад санкцыямі, каб масава пастаўляць шыны для расійскага войска. А другое, гэта тое, што нягледзячы на тое, што Белшына працуе ў страту, мы паказалі, што насамрэч яна можа пры гэтым зарабляць грошы для сям'і Александра Лукашэнкі. Схема складаная. Саўладальнікам афіцыйнага дылера Белшыны ёсць гандлёвы дом «БелАЗ». 45% кампаній належыць прэзідэнцкаму спартоваму клубу, якім кіруе сярэдні сын Лукашэнкі Дзмітрый. Толькі з 22 да 23 года праз гэткую камбінацыю Міністэрства абароны Расіі закупіла беларускія апоны на 19,5 мільёнаў долараў. А за першае паўгоддзе летась яшчэ на 11 мільёнаў. Цяпер беларуская гума стаіць на зенітных ракетных сістэмах С-400, самаходных гаўбіцах «Мальва» ды іншай расійскай вайсковай тэхніцы, што выкарыстоўваецца для нападу на Украіну. Прадстаўнікі НАУ знайшлі доказы і іншых парушэнняў. У Еўропе суд незалежны, і гэта добрая навіна. І кожны чалавек, і нават прадстаўнікі рэжыму маюць права бараніць свае у іх разуменні правы. Але таксама я хацеў бы адзначыць тое, што мы даслалі у Еўрапейскую службу знешніх сувязяў таксама сведчанні пра тое, што ўсё ж такі рэпрэсіі на Белшыне адбываліся, і мы зараз доказы рэпрэсіяў даслалі. І таму, магчыма, гэта рашэнне будзе перагледзена. А АТ Белшына па-ранейшаму застаецца пад санкцыямі ЗША, Японіі, Швейцарыі і Украіны. Вяртанне ж еўрапейскіх абмежаванняў можа адбыцца найбліжэйшым часам, упэўненыя расследавальнікі. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Менску затрымалі былых партнёраў расійскага алігарха Дмітрыя Мазепіна з Уралкалію, Яўгена Шавеля і Дмітрыя Лобяка. Пра гэта паведамляе наша Ніва. Паводле выдання, напярэдадні затрымалі топ-менеджараў кампаніі «Юрас Ойл», суакцыянерамі якой таксама выступаюць Лобяк і Шавель. Ніякай афіцыйнай інфармацыі пра затрыманне бізнесоўцаў няма. Разам з тым, у 2021 годзе Роман Пратасевіч у інтэрв'ю ОНТ пасля захопу рэжымам самалёта Ryanair сцвярджаў,
што тэлеграм-канал «Нехта» нібыта спансараваўся нейкім расійскім мільярдэрам, звязаным з Уралам і здабычаю карысных выкапняў. Дмітрый Мазепін, які пасаваў пад гэтае апісанне, заявіў, што ані ён, ані ягоныя кампаніі ніколі не фінансавалі тэлеграм-каналу «Нехта». Партыя «Альтэрнатыва для Нямецчыны» падтрымала папярэдняе расследаванне ў дачыненні свайго дэпутата Йорга Дорнау. Яго падазраюць у выкарыстанні працы беларускіх палітвязняў на прадпрыемстве «Цыбулька-Бел». Генеральны сакратар рэгіянальнага аддзялення партыі Ян Олівер Цверк заявіў пра поўны давер да незалежнай судовай сістэмы Саксоніі і сваю задаволенасць, што справа разглядаецца з улікам усіх фактаў. Пры гэтым Цверк указвае на супярэчлівае паведамленне прымусовай працы на ферме Йорга Дорнау у Беларусі і ананімныя абвінавачванні. Аднак адзін са сведкаў, Сергей Чарняк, адкрыта назваў сваё імя і апазнаў Дорнау як чалавека, які кантраляваў працу зняволеных. Апрача таго, выданне «Рэформ.Ньюс» са спасылкай на яшчэ аднаго сведку сцвярджае: вядомыя выпадкі, калі тых, хто адмаўляўся працаваць, прыкоўвалі кайданкамі да батарэі. Расійскія бургеры беларусам не смакуюць. Некалькі гадоў у Менску пратрымаліся рэстараны Black Star Burger, саўладальнікам якіх быў расійскі рэпер Тымаці. Пасля закрыцця рэстаранаў эканамічны суд Менску распачаў вядзенне ў справе аб банкрутстве таварыства Black Star Burger, якое не сплаціла даўгоў за арэнду плошчаў пад бізнес. Юлія Цяльпук працягне. 5 гадоў таму на пляцоўцы ля жылога комплексу «Маяк» Менску ў сталіцы не бракавала ежы і відовішчаў. Расійскі рэпер Тымаці даваў бясплатны канцэрт на адкрыцці другога ў Менску рэстарану Black Star Burger, сууладальнікам якога і быў. Людзі ціскаліся ў чарзе па бясплатныя бургеры. Я пришел за халявной едой. Цяпер кампанія Black Star Burger банкрутуе. Інфармацыя размешчаная на старонцы адзінага дзяржаўнага рэестру звестак пра банкрутства. Эканамічны суд гораду Менску 25 верасня 2024 года ў справе ў дачыненні ТАА Black Star Burger вынес вызначэнне аб прыняцці заявы, завядзенне вытворчасці ў справе аб неплатаздольнасці і адкрыцці конкурснай вытворчасці. Доўг за арэнду склаў больш за 336 тысячаў беларускіх рублёў. У суд звярнуўся арэндадаўца кампанія Лайбар Лейн, дачка Дана холдынгу сербскіх бізнесоўцаў братоў Карычаў. З афіцыйных дакументаў вынікае, што адказнік не з'явіўся ў суде. Ці аплоціць ён рахункі. Мы ведаем, што гэтая кампанія жыла на арэндных пляцоўкаў, а гэта азначае, што з маёмасці можа быць толькі абсталяванне гэтых самых бургерных, і яго можа заполучыць гэты самы крэдытор, але я не ведаю, каму і за сколькі ён зможа яго прадасць. Кіраўніка таварыства Black Star Burger двойчы спрабавалі прыцягнуць да крымінальнай адказнасці за утойванне або адчужэнне маёмасці, на якую накладзены арышт, піша Office Life. Паводле звестак суда справы не завялі, таму што маёмасць застаецца на тэрыторыі Расіі. Беларускае заканадаўства маюць вельмі адрозненне, вялікі адрозненне ад звычайнага еўрапейскага заканадаўства. Вельмі лёгка прыцягнуць ці ўласнікаў кампаніі, ці дырэктара кампаніі субсідыярнай адказнасці. Калі можна даказаць, што ён меў нейкія наўмысныя дзеянні, зрабіў нейкія наўмысныя дзеянні, каб збанкруціць кампанію, ці не выканаў нейкія абавязкі, то можна запытаць у яго гэтую самую суму. Расійская кампанія, якой належыць франшызная сетка бургерных рэстаранаў Black Star Burger, працуе ў мінус. Заснавалі яе ў 2016 годзе бізнесовец Юрый Левітас з доляю 49%, Тымаці з доляю 17% і яшчэ двое партнёраў прасоўваў гандлёвы знак менавіта рэп-выканаўца. Наконец-то все встало на свои места. У Менску дзве установы адкрылі ў 2019 годзе у гандлёвым доме на Нямізе і ў Дана-моле. Пасля некалькі разоў мянялі месца, пераязджалі ў галерэю Менск, Тытан і гэтак далей. Общепризнанная практика, что если у тебя бизнес не идет, а ты считаешь, что он достаточно перспективный, то ты начинаешь его именно переносить с места на место, пытаясь найти именно то место, где люди будут, он будет более заметен для людей. Но опять, Беларусь не живет по нормальным таким экономическим принципам. Если у белорусов нет денег, то их нет денег везде.
У верасні 2020 года Тимати продал бизнес, але... Флёр Тимати все равно остался. Этот шлейф, мощный шлейф этого человека. Моцнага прыхільніка Владзіміра Пуціна, які падтрымаў вайну супраць Украіны. Запыталіся ў чытачоў пра меркаваныя прычыны банкрутства ў Беларусі. Называюць палітычную пазіцыю Тимати і лічаць, што на банкрутстве нехта заробіць. Прызначаны судом кіраўнік у справе аб неплацежаздольнасці Black Star Burger да 2 снежня прымае патрабаванні крэдытораў. Разбор у справе адбудзецца 10 снежня. Юлія Цельпук, Белсат. Рассельгаснагляд абмежаваў імпарт мясамалочнай прадукцыі 3 беларускіх прадпрыемстваў. Парушэнне нібыта знайшлі ў Ялавічыне маладзечанскага прадпрыемства «Велесміт», у гатовых мясных вырабах Глыбоцкага мясакамбінату і сухім малацэ Лунінецкага малочнага заводу. Сёлета ў верасні рассельгаснагляд узяў пад узмоцнены кантроль увоз прадукцыі яшчэ 5 беларускіх прадпрыемстваў. Расійскае ведамства таксама рэгулярна паведамляе пра спыненне кантрабанды тавараў з Беларусі, сярод іх 600 кілаграмаў кантрафактных буякоў або нарвежская рыбная прадукцыя. Крамы пад брэндам «Востраў у чысціні і смаку» вяртаюцца ў беларускія гарады. Новы ўласнік ужо перазапусціў праграцу 15 гандлёвых аб'ектаў. У асартыменце, як і раней, ёсць не толькі гігіенічныя сродкі, побытавая хімія і касметыка, але і прадукты харчавання ды алкагольныя напоі. Новым уласнікам часткі гандлёвай сеткі зрабілася таварыства з абмежаванай адказнасцю Island Group, зарэгістраванае менскім гарвыканкамам у сярэдзіне жніўня. Гандлёвая сетка пад кіраўніцтвам папярэдняга ўласніка сутыкнулася з фінансавымі цяжкасцямі пасля цікавасці да яе з боку сілавых структураў. Гаспадара кампаніі Віктара Рамука з жонкаю арыштавалі ў 2022 годзе пасля ператрусаў у офісах з ініцыятывы ДФР. Паводле выдання «Наша Ніва» пасля гэтага Рамука затрымалі, а пазней выпусцілі з СІЗА за вялікі выкуп і прызначаныя штрафы памерам $7 мільёнаў. Нянавісць і хамства не толькі на дзяржаўным тэлебачанні, але і ў кінаіндустрыі. Адыёзнага прапагандыста Рыгора Азаронка запрасілі працаваць на Беларусьфільм у якасці рэжысёра. У дакументальнай студыі «Летапіс» Азаронак здыме 2 праекты, прысвечаныя падзеям 2020 года. Пра гэта паведамляюць крыніцы Еўрарадыё ў дзяржаўнай кінаіндустрыі. Паводле медыя, Азаронак трапіў на студыю на запрашэнне дзейнага гендырэктара Юрыя Аляксеева. Прапагандыст неаднаразова выказваў незадаволенасць тым, што Беларусьфільм не здымае кінастужак пра падаўленне рэжымам пратэстаў. Аднак у Міністэрстве культуры парырвалі. Ідэяў і сцэнароў на гэтую тэму ад творцаў не паступала. Сам жа Азаронак адрэагаваў на публікацыю некалькімі абразлівымі допісамі ў сваім тэлеграм-канале, маўляў, здымаць фільмы яму раней нішто не перашкаджала і на СТВ. Аднак навіны наўпрост ён не зняпраўдзіў. Я тут не бачу нічога такога шакавальнага, што Азаронак прыйшоў і пачаў працаваць на летапісе. Гэта такі быў... У гэтым ёсць такая адмоўная паслядоўнасць тых шагоў, тых крокаў, на якія пашлі ўлады, у тым ліку дзеля таго, каб прывязаць мастацтва, кінамастацтва Беларусі, якое ствараецца за дзяржаўны кошт, да стварэння прапаганды. А ў Стакгольме працягваецца Нобелеўскі тыдзень. Джон Гопфілд з Прыстонскага універсітэту ЗША і Джефры Гінтон з універсітэту Таронта ў Канадзе атрымалі Нобелеўскую прэмію ў галіне фізікі за працу над нейроннымі сеткамі. Яны зрабілі магчымым машыннае навучанне з выкарыстаннем штучных нейрасетак. Менавіта фізіка была першаю галіною навукі, згаданай у запавеце Альфрэда Нобеля. Іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе.
У акупаваным Крыме працягваецца пажар на нафтабазе ў порце Феадосіі, атакаванай беспілотнікамі ў панядзелак. Паводле інфармацыі расійскага МНС, плошча ўзгарання паступова павялічваецца і ўжо дасягнула 2500 квадратных метраў. Працягваюць гарэць 3 рэзервуары з нафтапрадуктамі, яшчэ 2 цалкам знішчаныя. Вядома, прынамсі, пра 3 пацярпелых, яны шпіталізаваныя. У горадзе ўведзены рэжым тэхнагеннай надзвычайнай сітуацыі муніцыпальнага характару. Эвакуявалі больш за 1000 жыхароў. Падчас ваеннай аперацыі ў Бейруце быў ліквідаваны камандуючы штабам Хізбулы Сухайль Хусейн Хусейні, адна з ключавых асобаў гэтай арганізацыі. Паводле прэс-службы Цагалю, ён быў важною фігурай у структуры Хізбулы, адказваў за аператыўнае камандаванне і каардынацыю дзеянняў баевікоў. Таксама Хусейні адыграў вырашальную ролю ў перадачы зброі паміж Іранам і Хізбулой. У канцы верасня быў ліквідаваны лідар Хізбулы Хасан Насрала. Некалькі дзён таму Ізраіль заявіў і пра знішчэнне Гашыма Сафі ад-Дына, меркаванага пераемніка Насралы. Парламент Грузіі заявіў пра аднаўленне працэдуры імпічменту ў дачыненні прэзідэнткі краіны Саламе Зарубішвілі. Гэтае рашэнне вынік напружаных адносінаў паміж прэзідэнткаю і кіроўную партыяй грузінская мара. Нагодаю для пачатку працэсу паслужылі замежнапалітычныя візіты Зарубішвілі ў еўрапейскія краіны. На думку ўладаў, яны праходзілі без узгаднення з урадам, што парушае грузінскую канстытуцыю. Вынік імпічменту застаецца пад пытаннем, бо шэраг апазіцыйных партыяў ужо заявіў, што не падтрымае гэтай ініцыятывы. Працэдура адхілення прэзідэнткі ад пасады пачалася на фоне актыўных замежнапалітычных перамоваў у Грузіі з еўразвязам у пытанні атрымання статусу кандыдата на ўступленне ў ЕЗ. Самалёты, якімі лётае Пуцін, хаваюць сваё месцазнаходжанне. Пра гэта паведамляе выданне агенцтва. Адзначаецца, што такія выпадкі пачасціліся праз украінскія ракетныя ўдары і напады беспілотнікаў на тэрыторыі Расіі. Паводле выдання, Пуцін выкарыстоўвае некалькі самалётаў спецыяльнага лётнага атраду «Расія». У першы год вайны ва ўкраіну самалёты Пуціна яшчэ можна было адсочваць з дапамогаю сервісу Flight Radar 24. Звычайна такія сістэмы дазваляюць убачыць маршрут любога цывільнага і вайсковага самалёта, але звесткі пра самалёты Пуціна альбо адсутнічаюць, альбо схаваныя. Борт нумар 1 пачалі хаваць пасля мяцяжу Прыгожына ў чэрвені 2023 года, калі транспондеры на самалётах пачалі адключаць рэгулярна. Тейлор Свіфт зноў у цэнтры ўвагі, але гэтым разам не толькі дзякуючы музыцы. Амерыканская спявачка зрабілася самай багатай выканаўцай у свеце, абагнаўшы Рыяну. Паводле звестак аўтарытэтнага часопісу Forbes, багацце Тейлор Свіфт ацэньваецца на больш чым $1,5 мільярда. Тейлор змагла дасягнуць такога поспеху дзякуючы не толькі сваёй музычнай кар'еры, але і ўдалым сусветным турам і бізнес-ініцыятывам. Спявачка цяпер адна з самых прадаваных музыкаў у свеце. Летась яе прызналі чалавекам года, паводле версіі часопісу Time. Ейны тур пад назваю The Eras Tour прынёс рэкордны даход і сабраў 1 мільён гледачоў па ўсім свеце. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыс, Белсат. Гэта былі ўсе матэрыялы, якія падрыхтавала рэдакцыя аб'ектыву. Наперадзе Белсат Зум з Віталём Бабіным. Я ж з вамі развітваюся, зычу добрага вечара.